Калі ляцім, звычайна у нас дэлегацыя дзеліцца на дзве часткі. Значыцца, Светлана Ціхановская, яна звычайна рыхтуецца, падрыхтоўваецца да сустрэчы, да візіту. Для мяне самалёт найлепшы час для того, каб папрацаваць, таму што няма ніякіх іншых фактараў, тому што няма інтэрнэту, які цябе цягваюць увагу. Другая частка – гэта падрыхтоўка паміж сустрэчамі. Калі мы едзем з аднаго месца ў іншае, і звычайна тут мы рыхтуемся да наступнай сустрэчы, што падкрэсліць, то бок паміж сустрэчамі гэта заўсёды падрыхтоўка. Ну і трэцяе, бывае такі момант, калі знаходзіцца нейкая вольная хвіліна, хочацца разгрузіць неяк мозг. Вось у нас ёсць такая гульня, у якую мы, асабліва калі нас чацвёра ёсць, тому што гульня 2 на 2, мы гуляем, это гульня ў слова, мне навучылі, калі я у Лідзе гуляў што-дзе-калі в інтэлектуальных розных кружках. Я вось у 20-м годзе расказаў пра гэту гульню нашай прэзідэнцыі, яна вельмі спадабалася. Это гульня ў словы, калі адна каманда загадвае на нейкі назоўнік, напрыклад, стол, і пасля трэба назваць іншы назоўнік, каб здагадацца, што гэта стол. Напрыклад, ты кажаш дрэва, іншая каманда кажа, дрэва, можа лісце, кажаш не. І другі сябар каманды называе іншае слово, напрыклад, ежа. Думаеш, дрэва, ежа, можа это стол, таму што стол звычайна драўляны, на ім кладуць ежу. І той, хто здагадваецца пра гэта слова, атрымоўвае 1 бал. Ну і так граецца да 5 балаў.